Падатковыя органы інфармуюць. Весці гандаль кветкамі могуць не толькі прадпрымальнікі і арганізацыі, але і звычайныя садоўнікі. Яны таксама маюць права ажыццяўляць самастойны рознічны гандаль вырашанай кветкавай прадукцыі. Прычым рэгістравацца у якасці індывідуальнага прадпрымальніка для гэтага не трэба. Но при условии, что выращенная ими продукция произведена на земельном участке, предоставленном для ведения личного подсобного хозяйства, садоводства или огородничества, и при наличии соответствующей справки, выданной местными органами исполнительной власти. Такие доходы, полученные физическими лицами, подлежат налогообложению. Применять они могут уплату единого налога, по желанию, либо налог на профессиональный доход. Ставка налога на профессиональный доход 10%. Для лиц, получающих пенсию, предусмотрена пониженная ставка налога 4%. Льготнае права на зніжэнне стаўкі адзінага падатку маюць пенсіянеры, інваліды, бацькі і усынавіцелі шматдзетных сем'яў. Важны момант – народныя прадаўцы павінны ажыццяўляць продаж кветак самастойна, без прыцягнення іншых грамадзян. Прычым рэалізацыя дазволена толькі спажыўцам, фізічным асобам.